Вітаю вас, паважаныя чытачы кніжкі Любові Сівуравай «Робіць Янка выцінанку». Мяне завуць Наталя Сухая, я мастачка. Рабіла ілюстрацыі для гэтай кніжкі ў тэхніцы выцінанкі. А сёння я навучу вас выразаць выцінанкі, лекалы якіх вы знойдзеце ў канцы кніжкі. Вы можаце выкарыстаць як самі старонкі, так і зрабіць з іх вось такую ксеракопію. Вам спатрэбіцца аркуш з кніжкі альбо ксеракапіраваны, а таксама нажнічкі маленькія і вялікія. Яны павінны быць зручнымі і вострымі. Выразаем акенца вясковай хаткі. Вось так павінна яно ў нас атрымацца. Заўважце, тут ёсць пункцірная рыса. І першае, што мы зробім, это мы складзем гэты аркуш акурат па гэтай рысе. Прымяраемся акуратненько, каб яна ў нас роўная выйшла. Адціскаем на паверхні стола і можам дадаткова яшчэ прайсціся вось так вушкам нажнічак, каб згін у нас быў якасны і не слізгаў. Далей мы выразаем асноўны знешні контур. Левая рука круціць, правая рэжа. Альбо левая рэжа, калі вы леварукі чалавек, і правая будзе тады ў вас кіраваць. Нажнічкамі мы нібыта малюем, абмалёўваем па контуры выцінанку. І так, бачыце, знешні контур у нас ужо гатовы. Вось тут у нас асталася дзірачка ад яго. Пум-пум. Мы бачым таксама, што вось тут можам выняць кавалачак. Я возьму цяпер меншыя нажнічкі. У іх вострыя кончыкі, і імі вельмі лёгка выразаць. Далей кручу, вярчу, а нажнічкамі рэжу. Калі раптам мне незручна вось так рэзаць, я магу павярнуць і пачаць з іншага боку. Пакідаючы трошачкі больш прасторы на дзюбачку, каб мае птушкі былі дзюбкамі скіраваны. Нічога страшнага, калі, напрыклад, я не патрапляю дзесьці ў контур. Вот это будзе моя такая інтэрпрэтацыя. Далей спраўляемся з акенцам. Знешні, верхні кавалачак. Тут все проста. І тут все проста. А далей спачатку па асноўным контуры. Фіраначкі пройдземся па краю. Не выдзёргівайце рукамі, калі раптам не дарэзалі, каб не пашкодзіць выраб. Зрабіце надрез крышачку даўжэй. Хай яно само вываліцца вось так. А цяпер мы пачынаем кожны трохкутнічак асобна выразаць. Раз, два, раз, два. І астатні зубчык вось так. Цяпер мы выражам вось гэты кавалак. А каб дабрацца вось сюды, мы складзем яшчэ дадаткова яшчэ адзін разочак. Сумяшчаем. Альбо вы можете зрабіць пракол нажнічкамі вось такім чынам. Пракалоць тут дзірачку вострым кончыкам нажнічка. Вось так. Чик-чик. І прайсціся па контуры. Тое самае робім з ножкамі птушкі. Мы можам пракалоць дзірачку. Вось так. І далей прамаляваць унутраны контур. Так, каб прастакутнічак вываліўся з сярэдзінкі. Тое самае робім з гэтымі.
шибами. Тут все просто. Тут все. Так, и у нас остаются только перки хвоста. Поворачиваем их. Бачите, тут две рысы начинаются с одной кропки. И мы ножничками так и рушим. Одна, другая. Правая ручка рэжа у меня, правая. У вас может быть вядучая левая рука. А левая рука моя дапамагае, робячы поворот. Ножнички зноў ставлю тую ж кропачку и обмалёвываю паўавальчик такі. Ну что, разворачиваем. Калі вы заўважылі, да, я не зусім дзесьці месцамі потрапляла ў контур, але это не страшно. Зараз мы калі развернем, то з гэтага чыстага боку, з правага боку будзе не бачна маіх хібаў. І вось такім чынам я магу наклеіць это акенца. Альбо на вакенца, на шкло, альбо на нейкую цёмную паперу ці кардон і вставіць у рамачку.